Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопцы. Прывітанне, сябры. Паглядзіце, як добра у нас у пакойчыку. Утульненько. Чисто и легко дыхается. Учора мы с Полинкой целый вечер порядок наводили. Добра, что вы, хлопчики, яшчэ не паспелі нічога раскідаць і зрабіць звыклый шурум-бурум. Что ты, Яна, ты забылась, як мы с Топом и Бусликом учора вам допомагали? Цацки усе собрали, и с Нестором их ремонтовали. Усе справы переробили, акрамя одной. Ось, кубочек разбитый склеить не смогли. Нестор сказал, что тут может допомагчы толькі цуд. Ну покажи яшчэ разок. Ох, як шкада! Гэта ж быў любімы кубачак няні Поліны. Но Топа яго выпадкова зачапіў, калі мы посуд прыбіралі. Вось ён і разляцеўся. Ды Полинка і не засмуцілася амаль што. Сказала, посуд б'ецца на шчасце. Да гэта яна просто прызнавацца не захацела і ўсім псаваць настрой. А на самой справе ёй было шкада, я думаю. Ой, слухай, Тёма, у мяне ідэя! Якая? Ну ты ж сам сказал, что тут зможа дапамагчы толькі цуд. А гэта не я сказал, гэта Нестор сказал. Ты, Нестор, гэта зараз не так важно. А важнае тое, што ў гэтай справе нам можа дапамагчы феечка. Толькі яна з асколкаў можа зноў зрабіць новенькі кубачак. Не, феечка гэтага рабіць не будзе. Яна заўсёды кажа, што чараўніцтва можна выкарыстоўваць толькі ў такіх выпадках, калі без яго немагчыма абысціся. Феечка ж ніколі не прыбірае пакойчык з дапамогай чароўнай палачкі і посуд не мые, таму што гэта можна зрабіць самім уласнымі лапамі. Ага, памыць падлогу мы можам. А кубачак склеіць нават у Нестора не атрымалася. Так што феечка абавязана нам дапамагчы. Дарэчы, а дзе яна? Ой, павінна была ўжо з'явіцца. А давай яе паклічам. Давай. Феечка! Феечка! Бачыў? Феечка амаль з'явілася, а потым зноў знікла. Сапраўды нешта дзіўнае адбываецца. Можа, у яе нейкія неадкладныя справы, і яна зараз не можа прыйсці. А якія ў феечкі могуць быць неадкладныя справы падчас калыханкі? Добрый вечер, сябры мае. Добрый вечер, феечка, вы ідзе? Мы вас не бачым. Ды я тут. Просто пакуль не магу зрабіцца бачнай. Справа ў тым, што мяне хтосьці зачараваў. Вас? Хто можа зачараваць чараўніцу? Пачакайце, калі ласка, хвіліначку. У мяне ёсць апошні аварыйны сродак. Можа, атрымаецца зрабіцца бачнай. Добрый вечер, феечка! У нас атрымалася, мы вас бачым! Прывітанне, Яначка, прывітанне, Цёмачка. Але ў мяне сёння зусім не добры вечар. Раскажыце нам, у чым справа. Справа ў тым, што зараз праходзіць онлайн-спаборніцтва сярод чараўніц. Як цікава! Там шмат заданняў, я выканала амаль усе, але хтосьці з канкурэнтак вырашыў схітрыць і пазбавіў мяне магчымасці чараваць. Які жах! Сапраўды жах. Я, каб да вас з'явіцца, апошні аварыйны сродак выкарыстала. І цяпер мне ў спаборніцтвах не перамагчы. Ой, феечка, не трэба хвалявацца, мы вам дапаможам. Ага. Ну як жа вы мне дапаможаце? А вельмі проста. Вы нам раскажаце, якія заданні у вас засталіся, і мы разам паспрабуем іх выканаць. Дык гэта ж заданні для чараўніц. Як жа мы іх выканаем? А мы паспрабуем адолець заданні без чаравання уласнымі рукамі і лапамі. Менавіта так. Лапамі і рукамі. Ну, добра. Так, маё перадапошняе заданне чароўным чынам упрыгожыць пакой. Дык гэта же прасцей простага. Зараз мы прынясем шарыкі і кветачкі і малюнкі нашых гледачоў. І тут навядзем такую прыгажосць, што ў вас, феечка, будзе першае месца. Ага. Ой, мае вы чараўнікі, як цудоўна мы упрыгожылі пакойчык. Ой, а як зараз дазнацца, залічылі вам выкананне задання ці не? Так, раней я даведавалася з дапамогай чараўніцтва, а зараз не ведаю як.
Чулі, бачили? Так заўсёды на спаборніцтвах паведамляюць, што заданне залічана. Мы справіліся. Вось бачыце, феечка, ну якое у вас там яшчэ заданне засталося? Давайте гаварыце хутчэй, мы яго адолем у момант. Наступнае заданне ў момант не адолееш. Трэба так зрабіць, каб усе дзеткі і дарослыя, якія глядзяць нашу праграму, на некалькі хвілін сталі крыху шчаслівее. І я планавала адправіць кожнага ў месца сваёй мары, туды, дзе хочацца апынуцца. Але я ведаю прасцейшы сродак зрабіць усіх вясёлымі і шчаслівымі на некалькі хвілін. І я ведаю, трэба зараз жа паказаць нашым гледачам добры, цікавы і вясёлы мультик. Мультфільмы ж усім падабаюцца, і на некалькі хвілін усе апынуцца ў казцы. Атрымаецца амаль тое, што вы хацелі зрабіць. Мае вы разумнікі, гэта сапраўды вельмі добрая ідэя. Думаеце, спрацуе? Упэўнены! Мультик для ўсіх сяброў. Ну як, спрацаваў наш сродак? Спрацаваў, бачыце, феечка! Вам паведамляюць, што заданне выканана. Дзякуй вялікі, сябры мае. Вы зрабілі сапраўдны цуд, хаця вы не чараўнікі. Я выканала ўсе заданні. Значыць, да вас зараз вернуцца чароўныя здольнасці. Спадзяюся, што так. Феечка, тады зрабіце цуд. Вы не змаглі б сабраць за асколку ў любімы кубачак няні Паліны. А вы зможаце. Я паспрабую. Ой, феечка, вы зноў чаруеце. Кубачак стаў як новенькі. Я зразумеў, сапраўднае сяброўства робіць з нас усіх крыху чараўнікамі. Гэта так, і я вельмі рада, што вы ёсць у калыханцы. Але зараз час мыць тварыкі і лапкі і чысціць зубкі. І ложачкі спаць. Добрай ночы, сябры мае, і чароўных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.